Вітаю, даражэнькія! Сёння нас ізноў чакае Піпі. Памятаеце, гэтая дзяўчынка жыве на віле на Пракудзіла зусім адна. Але яна не маркоціцца з гэтай нагоды і нічога не баіцца, бо гэта ж самая вясёлая і моцная дзяўчынка ў свеце. Паслухаем, як Піпі прымае ў госці зладзеяў. Пасля Піпінага выступлення ў цырку у горадзе не засталося ніводнага чалавека, каму не было б вядома, якая яна жахліва моцная. Пра гэта нават пісалі ў газеце, але людзі, якія жылі ў іншых месцах, не ведалі, хто такая Піпі. І вось аднойчы цёмным восеньскім вечарам па дарозе праз вілу на Пракудзілу ішлі два бадзягі. Гэта былі адпетыя зладзеі, якія выправіліся ў дарогу па сельскай мясцовасці, каб знайсці каго-небудзь, каго можна абкрасці. Убачыўшы, што на віле на Пракудзіле гараць вокны, яны вырашылі зайсці папрасіць бутэрброд. Тым вечарам Піпі, высыпаўшы ўсе свае залатыя манеты на кухонную падлогу, сядзела і лічыла іх. Яна, вядома, не надта ўмела лічыць, але ўсё ж часам гэтым займалася дзеля парадку. 75, 76, 77, 78, 79, 70, 10, 70, 11, 70, 12, 70, 13, 70, 17. Фух, ажно ў горле 70. Бываюць жа ўрэшце нейкія іншыя абы лічбы для аблічэння. Вось нешта прыгадваецца. 104, 1000, ну словам, цэлая куча грошай, сказала Піпі. І тут у дзверы пагрукалі. Заходзьце, альбо так і стойце, як сабе хочаце, крыкнула Піпі. Я нікога не змушаю. Дзверы адчыніліся, і зламыснікі ўвайшлі. Здагадайцеся, ці здзівіліся яны, убачыўшы маленькую рудавалосую дзяўчынку, якая зусім адна сядзела на падлозе і лічыла грошай. Ты адна дома? Падступна спыталі яны. Ні ў якім разе, сказала Піпі. Спадар Нільсон таксама дома. Але злодзеі не ведалі, што спадар Нільсон быў малпачкай, якая спала ў сваім пафарбаваным у зялёны колер ложку, накрыўшыся лялечнай коўдрай. Яны падумалі, што гэта гаспадар дома, якога завуць Нільсон, і шматзначна пераглянуліся. Можам завітаць крыху папазней. Вось што яны насамрэч падумалі, а Піпі сказалі: «Ой, мы толькі хацелі зірнуць на гадзіннік і даведацца пра час». Ад нецярплівасці яны нават забыліся пра бутэрброд. Такія дарослыя здаравенныя дзядзькі і ніколі не бачылі гадзінніка і не ведаеце, што такое час? Спытала Піпі. Дзе ж вас выхоўвалі? У мяне гадзінніка няма. Але я вам раскажу, гэта такая маленькая круглая штуковіна, якая гаворыць тик-так. Ходзіць, а да дзвярэй не даходзіць. Калі ў вас яшчэ ёсць загадкі, то вывальвайце, заахвочвальна сказала Піпі. Дарэчы, тик-так гэта і ёсць час. Здорава я растлумачыла. Зламыснікі падумалі, што Піпі занадта маленькая, каб знацца на гадзінніках і часе. Яны моўчкі павярнуліся і пайшлі. Ну, калі ўжо не можаце сказаць так, то прынамсі маглі б сказаць цік. І падзякаваць, крыкнула Піпі ім услед. Гэта называецца тик-тактоўнасць. Але заўжды, калі ласка, звяртайцеся яшчэ, сказала Піпі і вярнулася да сваіх грошай. Зачыніўшы за сабой дзверы, зламыснікі захоплена пацёрлі рукі. Бачыў, колькі там грошай. Нішто сабе, сказаў адзін з іх. Шанцуе часам, сказаў другі. Адзінае, што нам трэба дачакацца, пакуль дзяўчой гэтай Нільсон заснуць. Тады мы пракрадземся і накладзем лапы на ўсё гэта. Яны ўселіся пад дубам у садзе, каб пачакаць. Ліў дождж, яны былі вельмі галодныя, так што чаканне не было прыемным, але думка пра велізарныя грошы іх добра падбадзёрвала. Ва ўсіх вілах адно за адным гаслі вокны, але ў віле на Пракудзіле ўсё яшчэ гарэла святло, бо Піпі вучылася танцаваць шотыс. І не хацела класціся спаць, пакуль не пераканаецца, што ў яе напраўду атрымліваецца. Нарэшце пагаслі вокны,
і на вілле. Зламыснікі яшчэ даволі доўга чакалі, каб гэты Нільсан, напэўна, заснуў. Урэшце яны пракраліся да задняга ўваходу, збіраючыся ўзламаць дзверы адмычкай. Аднак адзін з іх, яго, дарэчы, звалі Блум, зусім выпадкова штурхнуў дзверы, яны былі незамкнёныя. «А вось скажы, хіба кемлівыя людзі?» – шапнуў ён свайму прыяцелю. «Дзверы адчыненыя». «Нам жа лепей», – адказаў ягоны прыяцель, чарнавалосы дзяцюк, якога ўсе знаёмыя звалі Граміла Карлсон. Граміла Карлсон запаліў ліхтарык, і зламыснікі прабраліся на кухню. Там нікога не было. У суседнім пакоі было спальнае месца Піпі, і там жа стаяў цацачны ложак спадара Нільсана. Граміла Карлсон адчыніў дзверы і асцярожна зазірнуў унутр. У доме было спакойна і ціха, і злодзей абвёў пакой промнем ліхтарыка. Калі промень дайшоў да ложка Піпі, абодва зламыснікі да свайго здзіўлення не ўбачылі нічога, апроч пары ног на падушцы. Піпі, як заўжды, ляжала галавой пад коўдрай. «Напэўна, гэта дзяўчо», – шапнуў Граміла Карлсон. «Яна, відаць, крэпка спіць. Але, як думаеш, дзе гэты Нільсан?» «Спадар Нільсан, з вашага дазволу», – пачуўся спакойны голас Піпі. «Спадар Нільсан ляжыць у зялёным цацачным ложачку». Зламыснікі так напалохаліся, што ледзь не кінуліся на ўцёкі, але потым яны ўсвядомілі тое, што сказала Піпі, што спадар Нільсан ляжыць у цацачным ложачку. У святле ліхтарыка яны разглядзелі цацачны ложак і малпачку, што ляжала ў ім. Граміла Карлсон не мог утрымацца ад смеху. «Блум», – сказаў ён, – «спадар Нільсан, гэта малпа! Ха-ха!» «А ты думаў, хто?» – пачуўся спакойны голас Піпі з-пад коўдры. «Газонакасілка?» «Твая мама і тата не дома?» – спытаў Блум. «Не», – адказала Піпі. «Яны далёка, вельмі далёка». Граміла Карлсон і Блум так узрадаваліся, што захіхікалі. «Так, дзяўчыначка», – сказаў Граміла Карлсон, – «хадзі сюды, пагутарым з табой». «Не, я сплю», – сказала Піпі. «Што, зноў з загадкамі прыйшлі? У такім выпадку спачатку адгадайце гэтую. Што за гадзіннік, які ходзіць, а да дзвярэй не даходзіць?» Але цяпер Блум рашуча скінуў коўдру Піпі. «Ты ўмееш танцаваць шотыс?» – спытала Піпі, сур'ёзна зазірнуўшы яму ў вочы. «Я умею». «Ты так шмат пытаешся», – сказаў Граміла Карлсон. «Можа, і мы цябе таксама спытаем. Вось, напрыклад, дзе тыя грошы, што нядаўна ляжалі тут на падлозе?» «У чамадане на шафе», – шчыра адказала Піпі. Граміла Карлсон і Блум ухмыльнуліся. «Я спадзяюся, ты не будзеш супраць, калі мы іх возьмем, дзетка», – сказаў Граміла Карлсон. «Бярыце на здароўе», – адказала Піпі. «Я не супраць». Тады Блум падышоў і спусціў чамадан. «І я спадзяюся, ты не будзеш супраць, калі я вазьму іх назад, дзетка», – сказала Піпі, злезла з ложка і пайшла на Блума. Блум нават не зразумеў, як так выйшла, але чамадан шпарка і нязмушана апынуўся ў руцэ Піпі. «Без жартаў», – злосна сказаў Граміла Карлсон. «Дай сюды чамадан». Ён моцна схапіў Піпі за руку і паспрабаваў ірвануць да сябе жаданую здабычу. «Жартик туды, жартик сюды», – сказала Піпі і ўзняла Грамілу Карлсона на шафу. Праз хвіліну там жа сядзеў і Блум. Тут абодва зламыснікі спалохаліся. Яны пачалі разумець, што Піпі не была простая дзяўчынка. Але чамадан так іх вабіў, што яны забыліся на свой страх. «Разам, Блум!» – крыкнуў Граміла Карлсон, і яны ўдвох саскочылі з шафы і наваліліся на Піпі, якая трымала чамадан у руцэ. Але Піпі тыцнула іх пальцам так, што яны разляцеліся кожны ў свой кут. Не паспелі яны ўстаць, як Піпі ўзяла вяроўку і хутка, як маланка, звязала іх па руках і нагах. Цяпер яны ўжо заспявалі іншую песню. «Калі ласка, мілая фрэкен», – упрошваў Граміла Карлсон. «Прабач нас, мы ж проста пажартавалі. Не крыўдзі нас, мы
просто два няшчасныя бедныя бадзягі, якія зайшлі папрасіць паесці. Блум нават пусціў слязу. Піппі узгрувасціла чемадан назад на шафу, а потым павярнулася да сваіх палонных. «Хто-небудзь з вас умее танцаваць шотыс?» «Таго гэтага, — сказаў Граміла Карлсон, — мы абодва умеем, я так думаю». «О, як здорава! — сказала Піппі і запляскала ў ладкі. Можам трошкі патанцаваць. Разумееце, я толькі што навучылася». «Ахвотна! — сказаў крыху збянтэжаны Граміла Карлсон. Піппі ўзяла вялізныя нажніцы і разрэзала вяроўку, якая ўтрымлівала яе гасцей. «Але ў нас няма музыкі!» — усхвалявалася Піппі. І тут ёй прыйшла ідэя. «Ты можаш пайграць на грабеньчыку!» — прапанавала яна Блуму. «А я тады патанцую з ім!» — яна паказала на Грамілу Карлсона. Ну, безумоўна, Блум мог пайграць на грабеньчыку. Ён і зайграў гучна на ўвесь дом. Сонны спадар Нільсон прыўзняўся ў ложачку, толькі каб убачыць, як Піппі кружыць з Грамілам Карлсонам. Яна танцавала з надзвычай сур'ёзным выразам твару і з такой энергіяй, нібыта ад гэтага залежала яе жыццё. Урэшце Блум ужо не хацеў дзьмуць у грабеньчык, у яго невыносна казытала вусны, а ў Грамілы Карлсона, які ўвесь дзень цягаўся па дарозе, пачыналі падкошвацца ногі. «Міленькія, ну яшчэ трошачкі!» — упрошвала Піппі і працягвала танцаваць. Блуму і Граміле Карлсону не заставалася нічога іншага, як працягнуць. А трэцяй ночы Піппі сказала: «О, я магла б танцаваць да чацвярга. Але вы, напэўна, стомленыя і галодныя». Акурат так яно і было, хоць яны наўрад ці адважыліся б сказаць пра гэта Піппі. Але яна дастала з каморы хлеб, сыр, масла, шынку, халодную смажаніну і малако. І яны разам паселі вакол стала Блум, Граміла Карлсон і Піппі. І елі, пакуль не раз'еліся, так што сталі амаль як тумбачкі. Піппі наліла трошкі малака сабе ў вуха. «Гэта дапамагае ад вушнога болю», — сказала яна. «Небарака, у цябе вуха баліць?» — спытаў Блум. «Ды не», — адказала Піппі, — «але раптам забаліць». Нарэшце абодва бадзягі ўсталі, горача падзяквалі за падмацунак і папрасілі дазволу пайсці. «Ах, як цудоўна, што вы завіталі! Няўжо вам напраўду пара ісці?» — са шкадаваннем сказала Піппі. «Ніколі не бачыла кагосьці, хто ўмеў бы танцаваць шотыс, як ты, маё салодкае парасятка», — сказала яна Грамілу Карлсону. «А ты дбайна трэніруйся граць на грабеньчыку», — сказала яна Блуму. «Тады не будзе казытаць». Калі тыя ўжо стаялі ў дзвярах, Піппі падышла і падарыла кожнаму па залатой манетцы. «Гэта вы сумленна зарабілі», — сказала яна. Вось бачыце, нават калі ў госці прыходзяць зладзеі, усё можа скончыцца смехам, танцамі і бутэрбродамі. Бо Піппі такая. Яна спачатку бачыць у людзях не злосць, а магчымасць для гульні, для размовы, для сяброўства. А смеласць, фантазія і гумар могуць дапамагчы выбрацца з любой дзіўнай сітуацыі. Ну а цяпер, дарагія сябры, час адпачываць. Заплюшчвайце вочкі. Можа быць, вам прысніцца дом Піппі, віла, дзе ўсё крыху наадварот. Спіце салодка і да сустрэчы ў наступнай казцы.